Анна Ивановна, скажите, вообще, насколько старый белорусский язык? Где можно поставить границу между старобелорусским и началом современного? Каб даць канкрэтны адказ на пытанне, найперш неабходна вызначыцца з паняццямі. Што разумець пад паняццем беларуская мова? Ёсць агульнанародная мова, а ёсць літаратурная. Агульнанародная – это мова пэўнай этнічнай супольнасці. Калі ў храналагічным парадку, то племені, народнасці, нацыі. Яна мае адметныя ад іншых моў рысы ў лексіцы, ў граматыцы. А літаратурная мова – гэта толькі частка, разнавіднасць агульнанароднай мовы, якая выкарыстоўваецца грамадствам як асноўны сродак камунікацыі ў розных сферах. Адно з галоўных адрозненняў ад агульнанароднай – это унармаванасць. Агульная для этнічнай супольнасці мова ўзнікае раней за адпаведную літаратурную, бо неабходныя пэўныя умовы для складвання літаратурнай мовы і ў прыватнасці наяўнасць пісьменства. Без пісьмовай мовы не існуе літаратурнай мовы. Хоць літаратурная мова функцыянуе ў вусным і пісьмовым выглядзе, але ўсё-такі пакуль не ўзнікне пісьменства, да таго часу не ўзнікне літаратурная мова. Дык вось, калі гаварыць пра беларускую мову як агульную для беларускага этнасу, народную мову, то дыялектолог, гісторык мовы Фёдор Данілавіч Клімчук выказаў меркаванне, што беларуская дыялектная супольнасць у агульных сваіх рысах склалася ўжо к 8 стагоддзю. Яшчэ больш ранні час называў вядомы славіст прафесар Віктор Владзімірович Мартынаў. Ён называў час узнікнення беларускай мовы пачатак нашай эры. А вось гісторыя беларускай літаратурнай мовы пачынаецца з 14 стагоддзя. Паводле афіцыйнай гіпотэзы, гэта адбылося пасля распаду агульнага ўсходнеславянскага моўнага адзінства. Аднак варта адзначыць, што спецыфічныя для беларускай мовы рысы адзначаны ў больш ранніх пісьмовых тэкстах. Напрыклад, вядомая так званая смаленская грамата. Гандлёвы дагавор смаленскага князя Мсціслава Давыдавіча з Рыгай і Готскім берагам датуецца 1229 годам. Гэта значыць 13 стагоддзе. Так што беларуская мова як дыялектная, так і літаратурная узнікла вельмі даўно. Ну, можа быць, ёсць сэнс для асэнсавання гэтага пытання сказаць некалькі слоў аб аснове, на якой склалася літаратурная мова. У навуцы найбольшую папулярнасць атрымала меркаванне акадэміка Карскага, які ў шматлікіх працах адзначаў, што з пачатку свайго існавання літаратурна-пісьмовая мова Вялікага княства Літоўскага утварылася пераважна на аснове гаворак віленшчыны, якую ён адносіў да беларускай моўнай тэрыторыі. Менавіта віленскаму кайне, гэта значыць агульнай мове штодзённых зносін, Карскі надаваў асаблівае значэнне ў фарміраванні беларускай літаратурнай мовы. Ну і другая частка вашага пытання – новы або сучасны перыяд. Вось гэты перыяд у гісторыі беларускай літаратурнай мовы пачынаецца з 19 стагоддзя. Беларускамоўныя творы Яна Чачута, творы Доніна Марцінкевіча, Францішка Багушевіча, беларускамоўная творчасць Янкі Лучыны і іншых пісьменнікаў 19 стагоддзя – гэта сучасная у шырокім значэнні слова, не цяперашняя, але сучасная як перыяд. Гэта ўжо сучасная беларуская мова. Некаторыя гісторыкі мовы лічаць, што з другой палавіны 18 стагоддзя можна весці адлік новага перыяду ў гісторыі літаратурнай мовы. На маё меркаванне, 18 стагоддзя – это толькі пераходны этап ад старабеларускага до новага перыяду. То есть это примерно время белорусского возрождения, это когда начинается переход к современному белорусскому языку. Каким влиянием подвергался за время своего существования белорусский язык? Любая мова не існуе ізалявана. І беларуская зведвала ўплыў іншых моў і сама ўплывала на іншыя мовы. Зноў жа, калі гаварыць пра літаратурную мову, то моўныя ўплывы адлюстраваліся ў тэкстах. Іх даследаванне паказвае, што розныя стылі літаратурнай мовы не ў аднолькавай меры ўбіралі ў сябе
іншамоўныя сродкі. Напрыклад, моўнай асновай старабеларускіх канцылярскіх юрыдычных дакументаў, гэта значыць статута Великакняства Літоўскага, метрыкі, была тагачасная жывая беларуская мова. Аднак зразумела, што мова права не магла выходзіцца без лацінскай тэрміналогіі. Тым не менш, яе колькасць не была пераважнай. Паводле звестак, якія прыводзяцца ў навуковых публікацыях, іншамоўная лексіка, напрыклад, у статуце рэдакцыі 1588 года складае 23% ад агульнай колькасці лексік. Якія лацінізмы ў той час ужываліся? Акт, апеляцыя, артыкул, персона, прывілей, тэстамент, статут. Я назвала толькі тыя, якія захаваліся да нашага часу ў беларускай мове і актыўна выкарыстоўваюцца. Германізмы даволі актыўна пранікалі ў старажытнасці ў беларускую мову. І зараз, калі мы чуем такія словы, як кухар, мур, смак, фарба, шкода, то нават і не задумваемся над тым, што гэтыя словы трапілі да нас з нямецкай мовы. Уплыў польскай мовы адчуваўся ад часоў Крэўскай уніі 1385 года. Узмацніўся пасля Люблінскай уніі 1569 года і ўтварэння адзінай дзяржавы Рэчы Паспалітай. А асабліва пасля страты беларускай мовай функцый дзяржаўнай паводле рашэння Варшаўскага сейма 1696 года. Яшчэ хачу адзначыць тут адну асаблівасць. Аб уплыве іншых моў на беларускую многа гаворыць і пішуць. А вось пра ўплыў беларускай мовы на іншыя мовы даволі рэдка можна сустрэць даследаванні. Адным з першых, хто задумаўся над тым, у каго хто запазычае, быў Вацлаў Ластоўскі. Я маю на ўвазе яго артыкул, амаль што пад такой назвай «Хто ў каго запазычае», апублікаваны ім у 1923 годзе, у якім аўтар сцвярджае, што на працягу ад 14 до 17 стагоддзя у польскую мову уліўся вялікі пласт беларускага лексічнага матэрыялу праз пераклады на польскую мову старабеларускіх канцылярска-юрыдычных дакументаў. І гэты працэс працягваўся ў далейшым і ў 18 і ў 19 стагоддзях. Ужо праз творчасць пісьменнікаў, выхадцаў з беларускіх земляў. Напрыклад, Адама Міцкевіча. На крыніцу і характар іншамоўнага ўплыву ўздзейнічаюць сацыяльныя фактары, як вядома. Калі беларускія землі пасля трох падзелаў Рэчы Паспалітай увайшлі ў склад расійскай імперыі, пачаўся працэс дэпаланізацыі гэтых земляў і пашырэння рускай мовы. І найбольшы ўплыў рускай мовы беларуская зведала, пачынаючы ад 30-х гадоў мінулага стагоддзя. Узбагачэнне лексічнага складу мовы за кошт іншых моў – гэта ў цэлым станоўчая з'ява. І без гэтага не абыходзіцца ні адна, нават самая багатая мова. Але гэты працэс можна ацэньваць станоўча толькі пры ўмове, калі ў мове донары адсутнічаюць свае назвы пэўных рэалій. Выключэнне тут могуць складаць тэрміны з класічных моў, якія неабходныя для мэтаў навуковай і прафесійнай камунікацыі. Але ж у выпадку насычэння мовы не матываванымі запазычаннямі, гэта значыць тымі, у якіх няма асаблівай патрэбы, тыя словы, якія ёсць у сваёй мове, можна і не пазычаць, бо у выніку нівеліруецца, страчваецца нацыянальная специфика мовы. На территории современной Беларуси в разное время было много других официальных языков. Даже, если не ошибаюсь, в одно время было 4 одновременно: польский, русский, белорусский и еврейский фактически. А на ваш взгляд, почему случилось так, что именно белорусский стал главным народным языком? Сапраўды так. На тэрыторыі сучаснай Беларусі афіцыйнымі, акрамя беларускай, былі і іншыя мовы. Вы правільна назвалі тыя 4 мовы, якія вы функцыі дзяржаўнай выконвалі. Але калі паглядзець у больш даўні час, то і сама беларуская мова не адно стагоддзе выконвала функцыю дзяржаўнай. Упершыню на такой стала ў
Вялікім княстве літоўскім. І тут, канешне, дарэчным можа быць пытанне, чаму менавіта яна атрымала там статус дзяржаўнай у поліэтнічнай дзяржаве. Чаму, напрыклад, не літоўская, або распаўсюджаная ў той час ва ўсходніх славян царкоўна-славянская мова стала такой. Вось гэты факт тлумачыцца некалькімі акалічнасцямі. Ну, па-першае, калі гаварыць пра літоўскую мову, то літоўцы на час узнікнення Вялікага княства літоўскага, а это 40-е гады 13 стагоддзя, не мелі яшчэ сваёй пісьмовай мовы, літаратурнай мовы, у іх яшчэ не было. Іх пісьменства ўзнікла толькі ў 16 стагоддзі на аснове лацінскай графікі. Пачынальнік літоўскага пісьменства Марцінас Мажвідас у 1547 годзе надрукаваў у Кёнігсбергу першую літоўскую кнігу «Простыя словы катэхізіса». Ну, як відаць з назвы, гэта была кніга рэлігійнага зместу. А свецкага зместу кнігі на літоўскай мове з'явіліся яшчэ пазней. Так што літоўская мова проста фізічна не магла выконваць такія функцыі. Царкоўна-славянская мова таксама не магла выконваць функцыі афіцыйнай мовы, таму што яна была створаная для рэлігійных мэтаў. І яе склад, яе лексіка, яе фразеалогія не былі прызначаны для афіцыйнага ўжытку. Яна не падыходзіла для пасяджэнняў дзяржаўных органаў, для напісання законаў. А ў ВКЛ было развітым мясцовае самакіраванне, што прымушала звярнуць увагу на мову народу як правадніка народных інтарэсаў. І, напэўна, самая галоўная прычына, чаму менавіта беларуская мова стала дзяржаўнай, таму што менавіта беларускія землі складалі аснову эканамічнай і культурнай магутнасці Вялікага княства. І большасць паслоў, як у той час называлі дэпутатаў Сейма, якія павінны былі прымаць удзел у пасяджэнні гэтага цэнтральнага заканадаўчага органа, якраз былі з беларускіх земляў. І натуральна, што для Сейма, дзе паслы з беларускіх земляў складалі большасць, беларуская мова падыходзіла найбольш. І што яшчэ цікава, што старабеларуская мова была і сродкам міжнацыянальных зносін. У іншыя дзяржавы дакументы накіроўваліся, напісаныя па-беларуску, на старабеларускай мове. І яе афіцыйны статус быў замацаваны ў статуце ВКЛ. У раздзеле 4 у артыкуле 1 было записано так: «А писар земский по-русски мает литерами и словы русскими все листы и позвы писатель, а не іншым языком и словы». И вось гэтае по-руску мает писатель часам выклікае непаразуменне. Гэта тагачасная саманазва старабеларускай мовы, руская. Але, як мы ведаем, з цягам часу значэнні слоў мяняюцца, і тое значэнне, якое мела слова «рускі» у старажытнасці, зусім не супадае з сучасным значэннем гэтага слова. Гэты факт можна пацвердзіць вось такім прыкладам. У той час у Маскоўскай дзяржаве складалі саборнае ўлажэнне 1649 года. Это быў збор законаў Маскоўскай дзяржавы. І разам з іншымі тэкстамі для ўзору пры складанні саборнага ўлажэння быў узяты і статут ВКЛ. І, як аказалася, што для тагачасных заканадаўцаў у Маскоўскай дзяржаве мова статута нашага не была зразумелай, і таму прыйшлося яе перакладаць. Прыйшлося статут перакладаць. І вядомыя два такія пераклады, дзве рэдакцыі. Мову гэтых перакладных тэкстаў даследавала падрабязна і апісала папулярызатар рускай мовы ў Літве прафесар Лілія Васильевна Судавічэне. Калі падыходзіць бліжэй да нашага часу, то, як вы ўжо сказалі, у 20-е гады 20-го стагоддзя было 4 дзяржаўныя мовы. Акрамя беларускай яшчэ быў ідыш, польская і руская мова. Я называю па алфавіце мовы, а не па тэрыторыі, якую займаюць яе носьбіты.
Афіцыйныя дакументы, напрыклад, Канстытуцыя БССР 1927 года, таксама была напісана на 4 мовах. І, дарэчы, у гэтай жа Канстытуцыі быў асобны артыкул, у якім дадаткова указвалася, што беларуская мова была пераважнай для зносін паміж дзяржаўнымі, прафесійнымі і грамадскімі установамі і арганізацыямі. Гэтае дзяржаўнае чатырохмоўе праіснавала да 1936 года. У далейшым ідыш і польская мова былі пазбаўлены афіцыйнага статусу. Паводле закона аб мовах у БССР у рэдакцыі 1990 года беларуская мова з'яўлялася дзяржаўнай, а рускай мове надаваўся статус мовы міжнацыянальных зносін. Але новая рэдакцыя гэтага закона ў 1998 годзе прынятая устанавіла дзяржаўнае двухмоўе. Ну, а калі адказваць на частку пытання, чаму беларуская мова павінна быць у Беларусі галоўнай, тут адказ відавочны і кароткі, таму што гэта мова тытульнай нацыі. Получается, до 1936 года польский был одним из официальных. Одной из официальных мов была польская мова у Беларуси. В том числе на советской стороне, да. То есть это было в то время, когда Беларусь была разделена между 1936 год. Ну, объединялась еще в 1939 году, тому я говорю про БССР, а не про Заходнюю Беларусь. А, то есть только про БССР, да. И там был польский, один из. Да. А там, само собой, когда она входила в склад Польши Заходняя Беларусь, то, само собой, польская мова была для белорусов официальной мовой. Каков статус латинского алфавита в белорусском? Какие исторически сложились отношения в белорусском языке между кириллическим и латинским алфавитом? Увогуле для перадачи белорусской мовы на працягу яе ўсёй гісторыі выкарыстоўваліся тры алфавіты: кириллица, арабский алфавит и латинка. Латинский алфавит вядомы в Беларусі са старажытнасці. Спачатку ім пісалі творы на латинской и польской мовах, потому что белорусы валодалі гэтымі мовамі, а адукаваныя беларусы. Для перадачы беларускай мовы латинку пачалі выкарыстоўваць у 18 стагоддзі, прычым паралельна з кирилліцай. Вот тут цікавая асаблівасць, што тэксты, напісаныя кирилліцай, менш паслядоўна перадавалі спецыфічныя рысы беларускай мовы, у прыватнасці фонетычныя рысы, чым тэксты, напісаныя латинкай. А чаму так здарылася? Даследаваўшы шматлікія тэксты, даследчыкі прыйшлі да высновы, што ускоснай прычынай гэтага была менавіта арыентацыя на традыцыйнае напісанне па-кніжнаму, па-царкоўна-славянску, на тыя тэксты, якія пісаліся на царкоўна-славянскай мове, якраз выкарыстоўвалі кірыліцу. А выкарыстанне лацінкі пры адсутнасці традыцыі якраз спрыяла таму, што вымаўленне перадавалася больш паслядоўна. І да падобных высноў прыходзяць гісторыкі мовы, якія даследавалі тэксты, напісаныя арабскім пісьмом, так званыя кітабы. У 19 стагоддзі лацінкай карысталіся беларускія пісьменнікі: Ян Чарчулет, Вінцэнт Дунін-Марцінкевіч, Францішак Багушевіч і іншыя. Лацінкай надрукавана нелегальная газета Кастуся Каліноўскага «Мужыцкая правда». У 1859 годзе уладамі Расійскай імперіі быў выдадзены цыркуляр, які забараняў выкарыстанне лацінкі для беларускай мовы. Ну, гэта было ў межах мерапрыемстваў, дзеянняў, мераў па дэпаланізацыі беларускіх земляў. Але гэтая забарона адыграла вельмі адмоўную ролю. Гэта відавочна стане, калі ўлічыць, што тагачасныя беларускія пісьменнікі ў пераважнай большасці якраз пісалі лацінкай. Вось гэтая забарона тармазіла развіццё беларускай нацыянальнай літаратуры, разам з тым і беларускай мовы. Беларускія пісьменнікі страчвалі магчымасць выдаваць свае творы на радзіме. Гэта рабілася нелегальна або за яе межамі. Напрыклад, Францішак Багушевіч свой першы
Зборнік «Дудку беларускую» надрукаваў у Кракаве ў 1891 годзе, а праз 3 гады выдаў яшчэ адзін зборнік «Смуг беларускі» ўжо ў Познані. У пачатку 20-го стагоддзя сітуацыя змянілася на лепшае, тому што ў 1905 годзе выйшаў закон аб свабодзе друку, які дазваляў друкаваць літаратуру арыгінальную, перакладную на беларускай мове. І вось паралельна на лацінцы і на кірыліцы выходзіла газета «Наша Ніва». На працягу 6 гадоў яна так паралельна выходзіла з 1906 по 1912 год. А лацінкай былі надрукаваны творы цёткі, зборнік Янкі Купалы-Гусляр, першыя творы Якуба Коласа, раннія творы Якуба Коласа. І першае выданне граматыкі для школ Браніслава Тарашкевіча таксама надрукавана паралельна на кірыліцы і на лацінцы. А для чаго так было зроблена? Для таго, што некаторыя беларусы вучыліся пісьму на кірыліцы, а іншыя на лацінцы. І для таго, каб гэты дапаможнік быў даступны для адных і для другіх, яго надрукавалі паралельна на абодвух шрыфтах. Пытанне прымянення лацінскага шрыфту ў беларускай мове узнімалася у 20-м стагоддзі, у прыватнасці на акадэмічнай канферэнцыі ў 1926 годзе. Это была канферэнцыя па рэформе беларускага правапісу і азбукі. Язык Лёсік, вядомы беларускі мовазнавец, які выступаў з дакладам па рэформе азбукі, выказаўся, што лацінка у нас не прышчапляецца. Кнігі, надрукаваныя лацінкай, ляжаць без ужытку, і ў жыцці пануе толькі адна кірыліца. І яго падтрымала на канферэнцыі большасць удзельнікаў. І таму абмеркаванне, якое датычыла гэтага пытання, па сутнасці звялося да праблемы прыстасавання кірыліцы пры перадачы фанетычных асаблівасцей беларускай мовы. І з 1930-х гадоў кірыліца у Беларусі становіцца адзіным афіцыйным алфавітам. Вось цікава, што якраз у гэты час у СССР адбывалася лацінізацыя моў народаў, якія выкарыстоўвалі пісьменства на аснове арабскага алфавіту. На лацінскі алфавіт былі пераведзены азербайджанская мова, казахская мова, кіргізская, малдаўская, таджыкская і іншыя. Я не называю мовы з меншай колькасцю носьбітаў. Усяго 69 моў народаў СССР было пераведзена на лацінскую графіку. Праўда, у 1936 годзе гэтая кампанія была спынена. Калі ж вяртацца да беларускай лацінкі, то ў 90-е гады мінулага стагоддзя цікавасць да яе ў Беларусі аднавілася. І тэксты на лацінцы з'явіліся ў друкаваных выданнях, у інтэрнэце. У 2000 годзе была распрацаваная інструкцыя па транслітарацыі геаграфічных назваў Рэспублікі Беларусь літарамі лацінскага алфавіта. І гэты стандарт быў замацаваны афіцыйна. І паводле гэтага стандарту выкарыстана лацінка, напрыклад, на станцыях мінскага метро. Але гэта не азначае адраджэнне лацінкі як афіцыйнага алфавіту. Гэта проста спосаб перадачы беларускіх назваў для іншаземцаў, для тых, хто не мае вопыту валодання кірылічным алфавітам. Лацінка цяпер не мае статусу афіцыйнага у беларускай мове. Если не ошибаюсь, у нас для географических названий, для имен разные латинки. Ну так, там специальная система знаков, якая выкарыстоўваецца для транслитерации белорусских назваў. Вот возвращаясь к вопросу о смене латинки на кириллицу, то есть если одновременно происходила латинизация других языков в Средней Азии, то это, наверное, нельзя связать с советизацией, то есть исчезновением латинки. Справа в том, что
вось тая латинизация у СССР проходила со своими мэтами. У СССР прапагандаваўся атэізм, а народы, якія выкарыстоўвалі арабскае пісьмо, напэўна, былі больш прыхільныя да сваіх рэлігійных традыцый, чым славянскія народы. І вось для таго, каб іх адарваць ад кніг рэлігійнага зместу, каб яны не чыталі гэтыя кнігі, магчыма, я так думаю, вось і была проведена гэтая акция, гэтое мероприятие. Получается, то, что мы сегодня читаем, даже в школах того же Дунина Мартинкевича на кириллице, это не совсем то, что было на самом деле, да? То есть, если он писал с латинским алфавитом. Так, это не чистый оригинал, а переведены, мовные особливости захаванные докладно, але адзінае, што зменены шрифт. Когда речь заходит о белорусском языкознании, у многих в мыслях появляются слова Тарашкевица и Тросянка. Вообще, к каким языковым категориям относятся эти термины? Это к диалекту больше или это варианты языка? Так, я уже сегодня згадывала грамматику Тарашкевича, еще несколько слов, покольки Тарашкевица. Гэтая граматыка у першым сваім выданні выйшла ў 1918 годзе, і яе аўтар Браніслаў Тарашкевіч, выпускнік гісторыка-філалагічнага факультэта Петербургскага універсітэта, вельмі ўдала спалучыў фанетычны і марфалагічны прынцып правапісу пры фармулёўцы правілаў. Фонетычны, я думаю, это такие кедрыстровое вымаўленне, а морфологічны з вымаўленнем не супадае. Вось на фонетычным прынцыпе у яго граматыцы быў пабудаваны правапіс галосных і правапіс некаторых зычных, напрыклад, абазначэнне асіміляцыйнай мяккасці зычных. Вось тыя славутыя снег, смех, дзверы, звер, якія пісаліся з мяккім знакам. Правіламі, якія сфармуляваў Тарашкевіч, карысталіся да 1933 года, да рэформы 1933 года. Дык вось Тарашкевіца – гэта назва літаратурнай нормы, якая была сфармулявана Тарашкевічам у яго граматыцы. Гэта не тэрмін, гэта хутчэй ацэначная назва, і яна ўжываецца альтэрнатыўна адносна рэформы, адносна правілаў, замацаваных рэформай 1933 года, паводле якой быў узмоцнены марфалагічны прынцып напісання, што набліжала беларускую мову да стандартаў рускай мовы. У 90-е гады на Тарашкевіцы выходзілі некаторыя перыядычныя выданні. Потым яны адмовіліся ад гэтай моўнай арыентацыі. Цяпер выдаюцца некаторыя кнігі, напэўна, у прыватных выдавецтвах. У 2002 годзе ў перакладзе Васіля Сёмухі ў Мінску была выдадзена Біблія у адпаведнасці з нормамі, сфармуляванымі Тарашкевічам. Некаторая частка карыстальнікаў інтэрнэта кіруецца нормамі, сфармуляванымі Тарашкевічам. Даже в Википедии отдельный язык есть. Так. Што датычыць Тросянкі, то гэта, канешне, не дыялектная асаблівасць мовы. І само гэта слова таксама метафора, гэта не тэрмін. Гэта пераноснае ўжыванне слова. Напэўна, кожны ведае яго паходжанне. Калі для свойскай жывёлы не хапала ў гаспадара сена, ён дадаваў у яго крышаную салому. А каб жывёла не заўважыла падману і звяла корм, вось гэты корм старанна размешвалі, растрэсвалі, трэслі. На гэтую з'яву ёсць не толькі побытавы, але і навуковы погляд. Навуковы з'явіўся адносна нядаўна. Вывучаць Тросянку пачалі замежныя навукоўцы, дарэчы, як і адпаведную з'яву
якая называецца суржыкам ва ўкраіне. Дык вось замежныя навукоўцы пачалі вывучаць гэтую з'яву ў канцы 20-га, пачатку 21-га стагоддзя. У прыватнасці гэтым займаліся славісты з Германіі, з Альденбургскага універсітэта. І да сваіх даследаванняў яны запрасілі некаторых беларускіх калег. Навукоўцы, якія даследуюць трасянку, называюць яе беларуска-рускім змешаным маўленнем, гібриднай формай мовы, ствараюць розныя класіфікацыі яе з улікам наяўнасці ў маўленні або беларускіх, або рускіх моўных рысаў. Моўную сітуацыю ў Беларусі цяперашнюю вывучаюць і расійскія навукоўцы. Вось адзін прыклад магу назваць. У 2002 годзе ў Маскоўскім дзяржаўным універсітэце імя Ломоносова была абаронена кандыдацкая дысертацыя пад назвай «Языковая ситуация в Беларуси и типология языковых ситуаций». Аўтар гэтай дысертацыі Караков Юрий Борисович. На прыроду трасянкі сярод яе даследчыкаў няма адзінага погляду. Сваё разуменне гэтай з'явы ў сціслай форме Караков фармулюе у заключнай частцы дысертацыі так, я процитую. «Русский язык, родной для трети населения, понятен практически каждому». Он мае на увазе Беларусь. Этому также способствует близость белорусского и русского языков, что при недостаточно полном овладении приводит к иллюзии знания языка. Однако стремление говорить на нем порождает значительную интерференцию. Интерференция – это проникновение рысов одной мовы у другой. Такой тип речи, когда говорящий считает, что он говорит по-русски, но многие черты остаются белорусскими, получил название трасянки. З працытаванага што вынікае? Вынікае, што трасянка – это беларуская разнавіднасць, калі хочаце варыянт, рэдакцыя рускай мовы. Выказваецца аўтар і адносна часу зараджэння гэтай з'явы. Он пише так. Современная ситуация начала складываться в XIX веке после вхождения территории современной Белоруссии в состав России. Наконт сутнасці трасянкі, наконт погляду на сутнасць трасянкі я салідарная з поглядам аўтара працытаванай дысертацыі. Гэтую з'яву ўсё-такі варта ацэньваць двухбакова. У грамадскім плане гэта прадукт пэўных сацыяльна-гістарычных умоў, у якія трапіла беларускае насельніцтва. У індывідуальным плане гэта праяўленне недастатковай гуманітарнай адукацыі, гэта праяўленне нізкай культуры маўлення. Есть ли диалекты у этнографических регионов Беларуси, вроде Полесья или Поозерья? И какие у них взаимоотношения с официальным белорусским языком, которому учат в школах, университетах? Этнографічнае і дыялектнае дзяленне тэрыторыі Беларусі не супадаюць. Этнографічнае дзяленне ўлічвае не толькі асаблівасці мовы, але спецыфіку народнай архітэктуры, напрыклад, дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва, традыцыйнага адзення, гаспадарчых заняткаў, прыладаў працы. І ў адпаведнасці з гэтымі паказчыкамі у Беларусі вылучаюць 6 этнаграфічных рэгіёнаў. Вось вы назвалі Поозерье, паўночны рэгіён. Яшчэ ёсць усходні, Падняпроўе, цэнтральны, паўночна-заходні, Панямонне, усходняе Палессе і заходняе Палессе. Такім чынам 6. А зыходзячы з асаблівасцей народнай мовы вылучаюць 2 асноўныя дыялекты – паўночна-ўсходні і паўднёва-заходні. Паміж імі існуе пераходная зона з так званых сярэднебеларускіх гаворак, якія сумяшчаюць у сабе рысы абодвух дыялектаў. Сярэднебеларускія гаворкі, носьбітамі якіх былі класікі беларускай літаратуры Янка Купала, Якуб Колас, Максім Гарэцкі і іншыя, склалі аснову сучаснай беларускай літаратурнай мовы. Па моўных асаблівасцях вось гэтыя 2 асноўныя беларускія дыялекты даволі выразна адрозніваюцца ад заходнепалескіх гаворак, дзе адзначаецца мноства рысаў, што збліжаюць іх гаворкі з суседняй украінскай мовай.
Калі этнаграфічную карту уявіць з 6 рэгіёнамі і накласці яе на карту дыялектаў, то тэрытарыяльнае супадзенне будзе толькі у заходняга Палесся з масівам заходнепалескіх гаворак. Ну і яшчэ я хочу падкрэсліць, што ўсё-такі дыялектную мову нельга блытаць з так званай трасянкай. Дыялектная мова захоўвае, кансервуе зніклыя, але наяўныя раней формы і словы. Ну, напрыклад, на случаі людзі сталага ўзросту могуць сказаць «дзве руцы», а не «дзве рукі». Но яны так гавораць не таму, што праяўляюць сваю неадукаванасць. Проста ў іх гістарычнай памяці захаваліся былыя формы парнага ліку, які ў старажытнасці ў беларускай мове быў нормай. Акрамя адзіночнага і множнага ліку быў яшчэ парны лік назоўнікаў для абазначэння двух або парных прадметаў. Або ў гэтай жа самай гаворцы случамі можна пачуць слова «божур» замест літаратурнага півоня рускага півону. Оказывается, «божур» – гэта нарматыўнае слово у балгарскай мове для называння такой же кветкі, якой па-беларуску мы называем півоняй, а па-руску піоном. Гэты факт пацвярджае даўнюю блізкасць нашых моў і пацвярджае старажытнасць беларускай мовы. Дыялектная мова, у адрозненне ад трасянкі, наша гістарычная спадчына, культурная спадчына. Калі гаварыць пра наш час, то цяпер дыялекты новыя не ўтвараюцца, наадварот. У апошнія дзесяцігоддзі ў дыялектнай мове развіваюцца значныя деструктыўныя працэсы. Страчваюцца асаблівасці дыялектныя, забываюцца і выходзяць з ужытку мясцовыя словы і выразы. Гэтаму садзейнічаюць змены ў сацыяльнай структуры грамадства, урбанізацыя насельніцтва, культурныя трансфармацыі, якія адбываюцца ў нашым грамадстве. І вось наша задача захаваць моўныя багацці беларускай мовы для нашчадкаў. Многія словы, залічаныя у нашых нарматыўных слоўніках да дыялектных, а як зразумець, што яны залічаныя да дыялектных? Спецыяльная памета выкарыстоўваецца «абл», значыць, гэта абласное слово, не літаратурнае. Так вось многія такія словы цалкам вартыя для таго, каб вярнуць іх у літаратурны ужытак. Ну, некалькі прыкладаў прывяду. Такімі паметамі пазначаны, абмежавальнымі паметамі пазначаны, напрыклад, слова «калужніца», а літаратурная лотаць, кветка такая, «ровар», літаратурная веласіпед, «сутоніць», «змяркацца», «сцішна», «жудасна», «страшна», «гучок», «маладая галінка», «атожана», «парастак». І гэты пералік можна працягваць яшчэ і яшчэ. На шчасце, у нас ёсць неабыякавыя людзі, якія імкнуцца зберагчы нашу моўную спадчыну. Я маю на ўвазе мультымедыйны праект «Дыялекты Беларусі», аўтары якога ствараюць гукавую інтэрактыўную карту дыялектных асаблівасцей Беларусі. Яны самі запісваюць і звярнуліся да ўсіх з просьбай прысылаць запісы узораў маўлення карэннага насельніцтва беларускіх вёсак і гарадоў, а таксама і сумежных з Беларусю тэрыторый. Гэты праект зарадзіўся на Берасейшчыне. Яшчэ адзін выдатны прадстаўнік гэтай мясціны, мовазнавец Фёдор Данілавіч Клімчук, імя якога я ўжо называла, сёння пераклаў на заходнепалескую гаворку «Новы запавет». На розныя мовы перакладаўся «Новы запавет», а вось на гаворку, напэўна, упершыню. Навошта так зрабіў Фёдор Данілавіч? Ён вырашыў такім спосабам захаваць і папулярызаваць беларускую мову у варыянце мясцовасці яго малой радзімы. Значыць, папулярызаваць беларускую мову ў розных яе праявах.
Поговорим подробнее об официальном белорусском языке. Во-первых, меня интересует, как он формируется. Это какая-то совокупность или сплав тех диалектов, о которых мы сейчас говорили, или как-то по-другому он формируется, как появляются нормы в нем и как вообще выглядит динамика современного белорусского языка. Я сказала, что литературная мова сучасная склалася на основе сярэднебеларускіх гаворак. Але гэта толькі аснова. Канешне ж, у ёй былі выпрацаваны нормы. Нормы не придумывают навукоўцы, нормы грунтуюцца на узусе. Слово «узус» обозначае традыцыі, звычаі ўжывання, той або іншай формы, слова, граматычнай канструкцыі. Норма узаконьвае тое, што шырока ўжываецца і адлюстроўвае нацыянальную спецыфіку мовы. Ну, як вядома, нормы фіксуюцца ў граматыках і слоўніках. Кадыфікатарамі нормы у наш час выступаюць Нацыянальная акадэмія навук, Міністэрства адукацыі. Але існуе і індывідуальная нарматворчая дзейнасць навукоўцаў-лінгвістаў, якія вывучаюць нормы, апісваюць іх, растлумачваюць, папулярызуюць. І вось я ўжо называла сёння граматыку Браніслава Тарашкевіча, якая была адной з першых найбольш паспяховых спробаў зафіксаваць правапісныя і граматычныя нормы сучаснай беларускай мовы. Яшчэ калі не было ні Міністэрства адукацыі, ні Нацыянальнай акадэміі навук. Я не выпадкова сказала зафіксаваць нормы, бо паняцце нормы цесна звязанае з адборам, з селекцыяй. Вот якраз Тарашкевічу удалося выявіць, выбраць найбольш тыповыя, найбольш пашыраныя адметнасці беларускай мовы і пакласці іх у аснову сфармуляваных ім правіл. Ну, нормы, натуральна, не стаяць на месцы, яны з цягам часу мяняюцца. Але перш чым унесці змены у літаратурную мову, рыхтуецца праект гэтых змен. Як правіла, праект праходзіць абмеркаванне публічнае або ў друку, або на навуковых канферэнцыях. Вось можна назваць канферэнцыі па пытаннях моўных нормаў, якія праводзіліся ў Беларусі. Такія канферэнцыі былі ў 1926 годзе і ў 1992 годзе. Істотныя змены у нормы літаратурнай мовы былі ўнесены рэформай 1933 года. Гэта была сапраўды рэформа, бо далейшыя карэкціроўкі, якія ўносіліся ў нормы літаратурнай мовы ў 1957 годзе і ў 2008 годзе, уже ў 21 стагоддзі, гэта былі толькі частковыя змены. Ну, напрыклад, паводле змен 2008 года мы пачалі інакш пісаць некаторыя словы іншамоўнага паходжання. Да таго пісалі камп'ютер, сталі пісаць камп'ютар. Гэта значыць падпарадкавалі аканню і іншамоўныя словы па аналогіі з іншымі, якія пісаліся па правілах беларускай мовы. Лексічныя нормы або нормы словаўжывання фіксуюцца ў слоўніках, у перакладных, у тлумачальных, у слоўніках іншамоўных слоў. Лексічныя нормы менш строга рэгламентаваныя, чым правапісныя ці граматычныя. Можа быць спрошчана, але я паспрабую паказаць на прыкладзе, як могуць мяняцца лексічныя нормы. Ну вось, недавно у нас ажыццяўляўся пераклад на беларускую мову Кодекса Республики Беларусь о браке и семье. Законы у нас прымаюцца на рускай мове, а затым перакладаюцца. І вось у гэтым кодексе адным з найбольш частотных тэрмінаў тэрмін супругі. У беларускай мове яму адпавядае апісальны выраз муж і жонка. Ён семантычна дакладны. Значэнне перадае дакладна. Але гэты тэрмін
складаны, вельмі незручны, бо патрабуе разнастайных перакладчыцкіх замен у працэсе перакладу. І ў працэсе гэтых замен можна таго не жадаючы парушыць юрыдычны сэнс фармулёўкі, што, канешне, недапушчальна ў законе. Як, напрыклад, перакласці слова «супруги» ў такім сказе з кодекса «освобождение супруга от обязанности по содержанию другого супруга». Калі перакласці так «вызваленне мужа або жонкі ад абавязку утрымання мужа або жонкі», то цяжка разабрацца, каго вызваляюць ад абавязкаў, хто каго павінен утрымліваць. І перакладчыкі выкарысталі замест муж і жонка слова, якога пакуль што няма ў нарматыўных слоўніках, але якое ўжываецца ў перыядычным друку. У прыватнасці у газеце «Звезда», якім карыстаюцца ў навуковых публікацыях беларускамоўныя спецыялісты ў галіне сямейнага права. Гэта слова «сужэнцы» – множны лік і адзіночны лік «сужэнец». І тады прыведзеную вышэй фармулёўку удалося канкрэтна і зразумела перакласці. Вызваленне сужэнца ад абавязкаў утрымання другога сужэнца. Я ўпэўнена, што пасля выкарыстання ў афіцыйным тэксце слова «сужэнцы» зойме цяпер сваё законнае месца і ў новых нарматыўных слоўніках. Што ж датычыць пра дынаміку беларускай мовы, то любая мова развіваецца ўжываннем. Беларуская мова развіваецца, але, напэўна, яна развівалася б яшчэ больш інтэнсіўна, каб яна больш шырока ўжывалася, каб яна выкарыстоўвалася ва ўсіх сферах жыцця. Вось гэта спрыяла б яе развіццю, папаўненню лексічнага складу, фразеалагічных адзінак. Уживание мовы сприяет ее развитию. А вот, может, вы знаете, мне всегда было интересно, почему газета «Звезда», а не «Зорка»? Это в советское время она создавалась. Как-то связано с советизацией? Яе так назвали у той час, калі яшчэ нормы беларускай мовы не былі трывала выпрацаваныя, заканадаўча замацаваныя, і па традыцыі яна працягвае носіць сваю такую назву. На ваш взгляд, не мешает ли ситуация двуязычия в Беларуси развитию самого белорусского языка? Вы уже немного затронули этот вопрос, но вот именно то, что у нас два официальных языка, и все-таки предпочтение большая часть отдает русскому. Сама по себе ситуация двухмовия не может перешкоджать. Но вот подтверждением может быть згаданное нами четырехмовие в БССР в 20-е годы. Наоборот, у той час беларуская мова вельмі інтэнсіўна развівалася, пашыралася ва ўсе сферы, у школьнае навучанне, уводзілася ў вышэйшую школу, у ВНУ. І каб не быць галаслоўнай, для пацвярджэння я прывяду некаторыя факты. Напрыклад, у БДУ на факультэце права і гаспадаркі, так называўся ў той час юрыдычны факультэт, у 1925-26 навучальным годзе усяго толькі 3 выкладчыкі ведалі беларускую мову, а выкладанне па-беларуску вялося 8 гадзін на тыдзень. А вось ужо праз 3 гады, у 1927-28 навучальным годзе, 16 выкладчыкаў валодалі беларускай мовай, больш чым у 5 разоў. І колькасць беларускамоўных заняткаў павялічылася да 26 гадзін на тыдзень. Прычым яшчэ што характэрна, што беларускай мовай карысталіся ў сваёй прафесійнай дзейнасці не толькі ураджэнцы беларусы, ураджэнцы Беларусі, этнічныя беларусы, але і спецыялісты, запрошаныя з іншых краін. Напрыклад, акадэмік Грэдынгер. Ён да прыезду ў Мінск працаваў у навучальных установах Ярослаўля, Тарту, Рыгі, у Сімферопольскім і Крымскім універсітэтах. У БДУ ён пачаў працаваць у 1923 годзе. Праз 3 гады, у 26 годзе, ён ужо друкаваў свае навуковыя працы
у асноўным па-беларуску. А чаму ж у наш час зусім іншая сітуацыя з беларускай мовай? Я ўжо трошкі закранала гэту праблему ў нашай размове. Вяртаемся да Канстытуцыі 1927 года, якая замацавала чатырохмоўе, але яшчэ у 21 артыкуле было замацавана чатырохмоўе, а 22 артыкул абвяшчаў з прычыны значнай перавагі ў беларускай сацыялістычнай савецкай рэспубліцы насельніцтва беларускай нацыянальнасці беларуская мова выбіраецца як мова пераважная для зносін паміж дзяржаўнымі, прафесійнымі і грамадскімі установамі і арганізацыямі. А што мы маем цяпер? Паводле закона аб мовах у Рэспубліцы Беларусь у рэдакцыі 1998 года беларуская мова ўжо атрымліваецца неабавязковая для выкарыстання. Чаму я так гавару? Ёсць падставы. Вось, напрыклад, мы паглядзім на фармулёўку артыкула 8 у гэтым законе «Мова справаводства і дакументацыі». Напісана так. У Рэспубліцы Беларусь мовамі справаводства і дакументацыі, а таксама мовамі ўзаемаадносін дзяржаўных органаў мясцовага кіравання і самакіравання, прадпрыемстваў, устаноў, арганізацый грамадскіх аб'яднанняў з'яўляюцца беларуская і, у дужках, або руская мовы. І вось гэтае або робіць беларускую мову неабавязковай у Рэспубліцы Беларусь. І такія фармулёўкі адносна выкарыстання моў ва ўсіх іншых сферах. Дарэчы, гэтая фармулёўка супярэчыць Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь, у якой прама замацавана дзяржаўнасць абедзвюх моў, а не на выбар. Значыць, справа не ў двухмоўі. Справа ў адносінах да беларускай мовы. Размова тут ўжо ідзе не пра пераважнае выкарыстанне, ўжо ніхто пра гэта і не марыць, але хоць бы раўнапраўнае становішча атрымана беларуская мова з другой дзяржаўнай мовай. У Беларусі атрымліваецца незбалансаванае, нераўнаўважанае двухмоўе. Па звестках на 2009 год беларусы складаюць 83,7% ад усяго насельніцтва краіны. Згодна з законам аб мовах, пры цяперашняй моўнай сітуацыі нацыянальная мова асноўнага насельніцтва краіны з'яўляецца нераўнапраўнай. Вось гэта перашкаджае развіццю беларускай мовы, а не двухмовной. А как вы думаете, с точки зрения, скажем, имиджа белорусского языка, помогло бы его распространению, например, то, если бы основные агентства СМИ, вот как, например, Белта, Тутбай, которые используют русский в качестве основного языка, и, скажем, госслужащие, которые тоже, я не припомню случая, чтобы я где-то видел, например, в новостях, чтобы они говорили на белорусском, если бы они перешли на белорусский, или отдали бы ему хотя бы предпочтение в плане именно общения с прессой, контактов с гражданским обществом, это бы помогло распространению белорусского языка? Безумовно так. Безумовно так. Сапраўды, наши дзяржаўныя чыноўнікі, але выключэнне, напэўна, складае міністр замежных спраў, і выключэнне складаў былы міністр посол Республики Беларусь у Франции. Латушка, так, Латушка. Вось. А в основном, конечно, у нас дзяржаўныя служачыя карыстаюцца беларускай мовай. Прабачце, рускай мовай, сказала тое, што хацелася. Карыстаюцца рускай мовай. Хоць, у прынцыпе, яны абавязаны паводле Канстытуцыі ведаць дзве мовы і карыстацца абедзвюма мовамі. Дарэчы, калі гаварыць пра рускую мову ў Беларусі, то я хачу расчараваць рускамоўных беларусаў. Іх мова не зусім руская.
І гэта не я так лічу, не толькі я так лічу, але так лічаць лінгвісты, якія вывучаюць моўную сітуацыю ў Беларусі. Я вас называла уже некаторыя прозвішчы. І яшчэ тут можна параіць пачытаць цікавы артыкул прафесара Нормана Бориса Юстиновича «Русский язык в современной Беларуси. Практика и норма». Что он там пишет, мне вельмі хочется процитовать. Белорусский вариант русского языка не ограничивается особенностями в сфере номинации. Имеются также отличия в фонетике. Например, в республике очень редко встречается произношение «жюри» с мягким «ж». Отсутствуют архаичные варианты типа «верх», «четверг», «первый» с мягким «р» и т.п. Словообразовательные процессы протекают здесь, можно сказать, несколько заторможенно, без той смелости, которая присуща русскому языку метрополии. Значит, бачите, тут руская мова беларусаў называецца усяго толькі беларускім варыянтам рускай мовы. Ну, а што датычыць выпраўлення сітуацыі, то сітуацыю неабходна выпраўляць і магчыма выправіць. Пачаць трэба з таго, пра што я гаварыла. Вось закон аб мовах у спалучэнні беларуская і або руская мова трэба прыбраць у дужках або і пакінуць толькі і. І вось гэтая змена пацягне за сабой іншыя змены ў становішчы беларускай мовы. Дарэчы, пра такую неабходнасць неаднаразова заяўлялі і правазнаўцы у галіне канстытуцыйнага права. В плане белорусского варианта русского языка это не тросянка, это именно вариант. Люди, которые в Беларуси говорят в основном на русском, но пытаются говорить на белорусском. И я еще хотел это связать с вопросом по поводу переписи населения, где родной язык очень многие оказывают белорусский, даже и мои знакомые, хотя которые и первый язык учили русский, и в повседневной жизни используют русский. Все же как такой патриотичный национальный жест указывают белорусский родной. А все же на самом деле ситуация какая? Люди говорят на белорусском или в основном те, кто использует русский и потом начинает говорить на белорусском, это все-таки некая смесь языков, чем чисто белорусский. Я не вывучаю трасянку як навуковы аб'ект, і таму у мяне побытавы погляд на гэтую з'яву. Ну і гэта індывідуальна мой погляд. Я лічу, што і там, дзе трасянка у значнай меры, там, дзе вось руская мова у значнай меры насычана беларусізмамі, тыя ж людзі таксама думаюць, што яны гавораць па-руску. І той варыянт рускай мовы, пра які я цытавала артыкул вядомага мовазнаўцы, ну гэта таксама, на мой погляд, трасянка, толькі больш культурная, на больш высокім адукацыйным узроўні. А беларусы, яны так генетычна запраграмаваны гаварыць снег, снег. Я памятаю, гадоў 10 назад была сацыяльная рэклама, якая была накіравана на тое, каб сцерагчы дзяцей адчыняць незнаёмым людзям дзверы. Звонок у двері, падыходзіць да дзвярэй хлопчык і гаворыць: «Папа спит, просил не беспокоить». Значит, вось гэтае «з» у яго вымаўляецца мякка, хоць гаворыць ён па-руску. Значит, гэта ў нас уже запраграмавана на генетычным узроўні. І трэба вельмі сачыць за сваёй мовай для таго, каб шырока не вымаўляць гук «а», таму што ў рускай мове ён рэдукаваны, ён такі непоўнага ўтварэння. Каб не вымаўляць мякка свісцячыя гукі, вось гэтыя «з» і «с», каб не вымаўляць цвёрда шыпячыя «ж», «чо», «ш». Трэба сачыць за сабой. Ну і, канешне, не ўжываць
словы типу шуфлятка, жменька и подобное до них. Как вы считаете, важен ли белорусский язык для ощущения себя белорусом? Питання складане. І я не перший раз чую такое питання на свой адрес. І тому, каб знайти на яго асэнсаваны адказ, я пачала шукаць адказы прадстаўнікоў розных нацыянальнасцей на падобнае пытанне і записывать их, захоўваць у сябе у асобнай папачцы ў камп'ютары. І вось літаральна месяц таму, 22 верасня гэтага года, вядомы расійскі тэлеведучы і журналіст Владзімір Познер у інтэрв'ю генеральнаму дырэктару медыакампаніі «Так-Медыа» Республікі Татарстан вось як отказал на это питание. Если говорить о том, к какой нации мы принадлежим, то главный показатель этого – наш язык. Язык отражает нас. Русский язык – русских, французский язык – французов и, конечно, татарский язык – татар. И вот эта фраза «язык отражает нас» мне вельмі здалася дакладнай. З гэтым нельга не пагадзіцца. У мове адлюстроўваюцца рэаліі. Адносіны паміж людзьмі, стаўленне да таго або іншага чалавека ці да сацыяльнай групы, да нейкіх з'яў. Вось давайте параўнаем маленькі фрагмент з моўнай карціны свету, адлюстраваны сродкамі двух моў. Слово «брак» у значении «семейный союз» утвораны от слова «брать». И у своей семантицы он адлюстроўвае вяршэнства мужчыны у гендерных адносінах. А шлюб сугучнае со словом «слюбіцца». Гэтае слово зафіксавала адносіны сумеснасці, роўнасці паміж мужчынам і жанчынай. Падобная ж розніца ў тэматычна звязаных канструкцыях у адпаведных мовах «женіцца на ней» і «ажаніцца з ёй». Вось мы бачым, як на вербальным, на слоўным узроўні адлюстроўваецца менталітэт чалавека, адлюстроўваюцца традыцыі, культура даўняя. Ну і калі ўжо вярнуцца непасрэдна да пытання, то вы ўжо пра гэта гаварылі. Нацыянальная мова – гэта сімвал, як і іншыя дзяржаўныя сімвалы. І таму не ведаць нацыянальнай мовы, не ведаць беларускай мовы, ігнараваць яе – гэта не патрыятычна. Ну и последний вопрос. Мы его всегда задаем в передаче «Идентичность». Что для вас значит быть белорусом? У мяне вельмі кароткі адказ на гэтае пытанне. Для мяне гэта значыць быць прыстойным чалавекам, па-руску добрапарядачным. На маё меркаванне такі ж адказ можа быць на пытанне, што значыць быць рускім, украінцам, палякам, чехам, немцам і гэтак далей. Спасибо большое за беседу. І вам дзякую за магчымасць выказаць свае меркаванні.